А вы ведаеце, як завуць беларускага бога зімы? Якія міфалагічныя істоты жывуць у беларускіх лясах і палях? Баранавіцкі раённы цэнтр рамёстваў падрыхтаваў зімовую казку, апавяданне пра забытыя традыцыі і вераванні продкаў. Зюзя і пушчавік, хапун і балотнік, дамавуха і кікімара. З усімі гэтымі героямі беларускай міфалогіі можна пазнаёміцца ў Баранавіцкім раённым цэнтры рамёстваў. Яны героі і ўдзельнікі гульнёва-забаўляльнай праграмы «Падарожжа да чароўнага куфэрка». Ледзь наведвальнікі трапляюць на тэрыторыю цэнтра рамёстваў, іх чакае казачны свет з чароўнымі ператварэннямі, гульнямі, конкурсамі і забавамі. Па дарозе за чароўным куфэркам прыйдзецца пераадолець шмат перашкод. Тым, хто шмат шкодзіў ды гарэзаваў на працягу года, трэба быць асабліва асцярожнымі. Таго і глядзі, з'явіцца хапун, каб схапіць і пацягнуць у сваёй велізарнай торбе за цёмныя далечыні, туды, адкуль яшчэ ніхто не вяртаўся. Деткам хорошо узнавать свою культуру, то, откуда они родом, что их предки изучали, чем они занимались. То есть даже то, что вот они животных увидят, несмотря на то, что живут в деревне. Соответственно, я считаю, что деткам это нужно, необходимо. Паспяхова пераадолеўшы ўсе перашкоды, удзельнікі гульні знаходзяць чароўны куфэрак, у якім для кожнага ёсць падарунак. Гэта сувенір-абярэг. Такая імпрэза падабаецца і дзецям, і дарослым.